Гэта некалі вёска Німкі была вялікім населеным пунктам з амаль 200 падворкаў. Сёння тут пастаянна пражываюць усяго 11 чалавек. Нельга сказаць, што гэтая вёска аказалася па-за ўвагай райвыканкама і яго структурных падраздзяленняў. Тройчы на дзень у Німкі прыходзіць аўталаўка. Зараз мясцовым жыхарам прапануюць нават падключыцца да інтэрактыўнага тэлебачання. Адпаведныя аб'явы можна ўбачыць практычна на кожнай воданапорнай калонцы. Праўда, саміх вяскоўцаў зараз больш хвалюе пытанне забеспячэння якаснай пітной вадой. Не тое, каб яе не было ўвогуле, але праблемы ёсць. У адной калонцы вады хапае максімум на 12 вёдзер. У другой яна такой якасці, што прыгодная толькі для мыцця рук. Праведзены аналіз пацвердзіў перавышэнне жалеза з гэтага забору утрая звыш нарматываў. Нітратаў, ад якіх пазбавіцца практычна немагчыма, у 8 разоў. 86-гадовы Віктар Пліскачэўскі аб гэтай праблеме ведае, напэўна, лепш за іншых. Недаўна яго пачала абслухоўваць сацыяльны работнік. Але Віктару Міхайлавічу жанчыну шкада. Не жаночая, кажа, справа насіць ваду на вялікія адлегласці. А таму практычна кожны дзень ён садзіцца за руль свайго старога масквіча і едзе за 3 кіламетры ў іншую вёску. Там вада якасная і ёсць заўсёды. Патрабленне не. Только для скота, можа быць, і што. Или же... Набережных 3 дні надо стаяць, зверху стаяцца літры 2-3, остальное все грязное. Я езжу только на машине, вон на старый малинчик беру за 3 кілометры. Там колонки, башни напорные, так з башни стоять. Некалькі воданапорных калонак у вёсцы Німкі Чачэшскага района паставілі пасля Чарнобыльскай катастрофы, як альтэрнатыву калодзежам, куды маглі трапіць радыёнукліды. Праўда, 2 калодзежы захаваліся да гэтага часу. Але каб вада была заўсёды свежай, неабходна кожны дзень браць да 300 літраў. Пры сучаснай колькасці мясцовых жыхароў гэта немагчыма ў прынцыпе. Цяпер мясцовыя ўлады разглядаюць магчымасці выправіць сітуацыю. Па-першае, калонкі паспрабуюць пачысціць. Калі гэта не прынясе жадаемага выніку, да справы далучацца сацыяльныя службы. У райвыканкаме праблему з рэалізацыяй дзярстандарту абяцаюць вырашыць прыкладна на працягу тыдня. Под данной колонкі, значит, мы видим варыянт через соцсферу пробурыць новую скважину. Новую скважину, новую колонку паставіць. Ну, таким образом, как бы сняць эту праблему. Алексей Сюров, Ольга Канавалова, Яўген Макінка, телерадыёкампанія Гомель, Чачэрскі район.